Але гэта неправда, ўскрыкнула Клара Джеймс. Мы што, усе хлусім, накінуўся на яе Вульф. Але Клара перайшла ў контратаку. Я не маю на ўвазе гэта, сказала яна пагардліва. Навошта так хвалявацца? Я маю на ўвазе, што я схлусіла бацьку. Тое, што ён падумаў наконт мяне і Альберта, гэта неправда. Я просто выхвалялася перад ім, таму што, не мае значэння чаму. Во всякім разе тое, што я яму гаварыла, неправда. Я так і сказала яму ў той жа вечар. Які вечар? Калі мы вярнуліся дадому з вечарыны за кулісамі пасля спектакля «Рыгалет». Менавіта там мой бацька накаўціраў Альберта, як вы ведаеце, проста на сцэне. Калі мы вярнуліся дадому, я паведаміла, што ўсё тое, што я расказала яму пра нас з Альбертам, неправда. Калі ж вы хлусілі? У першым выпадку ці ў другім? Не адказвай на гэтае пытанне, моя дарагая, умяшаўся суддзя Арнольд, дзейнічаючы ў якасці адваката. Ён сурова глянуў на Вульфа. Гэта ўсё не мае дачынення да справы. Калі ласка, цікаўцеся фактамі, але фактамі, што маюць непасрэднае дачыненне. Тое, што міс Джеймс сказала бацьку, неістотна. Не, пакруціў галавой Вульф. Ён перавёў позірк справа налева, потым зноў направа. Відаць, я невыразна ўсё растлумачыў. Місіс Міён пажадала, каб я вырашыў для яе, ці ёсць яе падставы для прад'яўлення іску. І не толькі юрыдычныя, колькі маральныя. Калі высветліцца, што гвалтоўныя дзеянні містера Джеймса супраць містера Міёна мелі маральныя падставы, это будзе адзін з фактараў, які я ўлічу, прымаючы рашэнне. Вульф засяродзіў увагу на Клары. Мела маё пытанне дачынення да справы ці не, місіс Джеймс? Я згодны з тым, што яно было не вельмі далікатна, і таму выклікала ў адказ няшчырасць. Я здымаю гэтае пытанне. Паспрабуйце замест яго адказаць вось на такое. Ці намякалі вы бацьку да той вечарыны за кулісамі, што містер Міён спакусіў вас? Засмяялася Клара, смеялася яна звонка і прывабна. Што за цудоўная старасветская манера пытацца пра такое? Так, я намякнула, але гэта неправда. Але вы паверылі, містер Джеймс? Джифрд увесь час гэты ледзь стрымліваўся, і я хацеў бы заўважыць, што цярпець такія навадныя пытанні ад незнаёмага пра дачку, відаць, было цяжка. Але зрэшты астатнія прысутныя не пачулі нічога новага, а ўсё гэта, як бы там не было, сапраўды мела дачыненне да справы. Ён прымусіў сябе гаварыць спакойна. Я не паверыў таму, што мне паведаміла дачка. Вульф кіўнуў галавой. На гэтым можна спыніцца, сказаў ён з палёгкай. Я рады, што з гэтай часткай размовы скончана. Вульф спыніў позірк на Руперці Гроўве. Цяпер, містер Гроўв, раскажыце мне пра гутарку, якая адбылася ў студыі містера Міёна за некалькі гадзін да яго смерці. Містер Руперт Тлушч, які сядзеў, схіліўшы галаву на бок, сустрэўся позіркам сваіх праніклівых чорных вачэй з позіркам Вулфа. Яна адбылася з мэтай, сказаў ён высокім голасам, абмеркаваць патрабаванне Міёна аб кампенсацыі за нанесеную яму шкоду. Вы былі там? Зразумела, я там прысутнічаў. Я быў кансультантам і імпрэсарыём Міёна. Разам са мной былі міс Бослі, доктор Ллойд, містер Джеймс і суддзя Арнольд. Хто наладзіў сустрэчу? Вы? Нейкім чынам так. Суддзя Арнольд прапанаваў, а я паведаміў пра гэта Міёну і пазваніў доктору Ллойду і міс Бослі. І што вы вырашылі? Нічога. Альбо нічога канкрэтнага. Узнікла пытанне наконт памеру нанесенай шкоды, паколькі Міён павінен быў хутка зноў заспяваць. Як паставіліся да гэтага вы? Хіба я не гаварыў, што быў імпрэсарыём Міёна, сказаў ён, прыплюшчыўшы вочы. Несумненна, але я маю на ўвазе, як паставіліся вы да самой кампенсацыі. На маю думку, трэба было неадкладна выплаціць папярэднюю суму $50,000. Нават калі б у Міёна і хутка аднавіўся голас, ён ужо паспеў за гэты час страціць столькі ж і нават болей. Было скасавана яго турнэ
Па паўднёвай Амерыцы ён не змог зрабіць шмат запісаў па кантрактах. Гаворка нават і блізка не магла ісці пра $50,000. З варожасцю ў голасе ўступіў у размову суддзя Арнольд. Хоць сам ён быў карантыш, але з горлам у яго было ўсё ў парадку. Я прывёў лічбы. Ідзіце к чорту са сваімі лічбамі. Кожны можа... Калі ласка... Вульф пастукаў касцяшкамі пальцаў па стале. Як ставіўся да гэтага містер Міён? Ну, зразумела, таксама, як і я. Звяртаючыся да Вульфа, Гроф адначасова са злосцю паглядзеў у бок Арнольда. Мы гэта папярэдне абмеркавалі. Ну, вядома. Вульф перавёў позірк улева. Што вы думаеце пра гэта, містер Джеймс? Лічу, улез у размову суддзя Арнольд, што я павінен гаварыць ад імя кліента. Вы згодны, Джив? Давайте, прамармытаў барытон. Арнольд менавіта так і зрабіў. Ён прагаварыў амаль гадзіну з тых трох, на працягу якіх адбывалася размова. Мяне здзівіла, што Вульф не спыніў яго, і ўрэшце я прыйшоў да высновы, што ён даў магчымасць яму трашчаць толькі таму, каб яшчэ раз пацвердзіць свае даўнія адносіны да адвакатаў. Калі так, то гэта яму з поспехам удалося. Арнольд нічога не абмінуў. У яго было шмат чаго сказаць наконт дэлінквентаў з экскурсам у больш чым 200-гадовы гістарычны перыяд, робячы асаблівы націск на псіхічны стан дэлінквента. Другім фактарам, на якім ён падрабязна спыніўся, было паняцце непасрэднай матывіроўкі. Ён сапраўды пераканаўча разважаў наконт гэтай самай непасрэднай матывіроўкі, але ўсё гэта было настолькі складана, што ўрэшце я збіўся з логікі яго разважанняў. Тым не меней, часам ён меў рацыю. На адпаведным этапе разважанняў ён сказаў: «Ідэя папярэдняй кампенсацыі, як яе тут назвалі, была, безумоўна, недапушчальная. Нельга спадзявацца на тое, што нехта нават у выпадку прызнання абавязательства згодзіцца заплаціць па ім, перш чым будзе дасягнута згода наконт агульнай сумы выплаты ці дакладнага метаду яе падліку». У другім выпадку ён адзначыў: «Патрабаванне такой вялікай сумы можна, між іншым, з усёй падставай кваліфікаваць як шантаж. Ім было вядома, што калі абмеркаванне вышэйша названага дзеянне будзе перададзена ў суд, і калі мы паведамім, што штуршком для ўчынку майго кліента з'явілася веданне ім пра абняслаўленне яго дачкі, суд прысяжных наўрад ці вынес бы прыгавор аб выплаце кампенсацыі. Але ім таксама вядома, што мы не вельмі хацелі звяртацца па дапамогу ў суд». «Ну, ведаеце, — запярэчыў Вульф, — толькі думка. Дачка сцвярджае, што няправільна яго інфармавала. Мы б маглі даказаць гэта», — настойваў Арнольд. Я здзіўлена зірнуў на Клару. Тое, што цяпер гаварылася, поўнасцю не супадала з храналагічным парадкам яе як хлуслівых, так і праўдзівых заяў. Але ні яна, ні яе бацька не звярталі ўвагі на сэнс сказанага ці не хацелі зноў пачынаць пра гэта гаворку. Яшчэ на нейкім этапе свайго маналога Арнольд сказаў наступнае: «Нават калі ўчынак майго кліента быў дэліктны і была пастаноўлена абавязковасць выплаты кампенсацыі, сума не магла быць узгоднена да вызначэння аб'ёмы нанесенай шкоды. Мы прапанавалі, захоўваючы за сабой усе правы, $20,000 з мэтай поўнага ўрэгулявання справы і адмаўлення з іх боку ад усіх прэтэнзій. Яны не згадзіліся з гэтай прапановай, запатрабавалі неадкладнай выплаты ў лік належнай сумы. Мы прынцыпова адмовіліся ад гэтага. Урэшце была дасягнута згода толькі в адным: трэба прыкласці ўсе намаганні, каб вызначыць агульную суму нанесенай шкоды. Зразумела, менавіта з гэтай мэтаю там знаходзіўся доктор Ллойд. Яго спыталі наконт прагнозу, ён заявіў, што «Але навошта вам гэта чуць з чужых слоў? Ён тут прысутнічае, і вы можете атрымаць інфармацыю з першых рук. Калі вы будзеце так ласкавы, доктар», — звярнуўся да доктара Ллойда Вульф, кіўнуўшы галавой у знак згоды з прапановай Арнольда Гроўна. «Божа мой», — падумаў я, — «вось вам яшчэ адзін эксперт». Але Ллойд злітаваўся над намі. Ён тлумачыў усё на нашым узроўні разумення праблемы і нават не думаў
займаць на гэта гадзіну. Перш чым загаварыць, ён прыклаўся да шклянкі, куды паспеў ужо разы 3 падліць віскі з мятнай вадою. Ад гэтага расправіліся некаторыя зморшчыны на яго прыгожым твары, а ў вачах часткова знікла трывога. «Пастараюся прыпомніць», — паволі сказаў ён. «Дакладна ўсё тое, што я ім паведаміў. Спачатку я кваліфікаваў траўму, атрыманую ад удару. Моцна пашкоджанымі аказаліся шытападобная залоза і шырпалападобныя храсткі з левага боку і ў меншай меры перстнепадобны храсток». Ён усміхнуўся. Усмешка была ганарлівая, але не пагардлівая. Я пачакаў 2 тыдні, праводзячы прызначанае лячэнне, спадзяючыся, што хірургічнае ўмяшанне не спатрэбіцца, але яно аказалася неабходным. Калі ў час аперацыі я дайшоў да пашкоджаных месцаў, то супакоіўся. Все было не так дрэнна, як я думаў. Аперацыя была проста, і ён на дзіва хутка пачаў папраўляцца. Я б не вельмі рызыкнуў у той дзень, калі б запэўніў, што яго голас будзе такі, як і раней, праз 2, найболей праз 3 месяцы. Але гартань — надзвычай далікатны інструмент, і такі голас, як у Міёна, уяўляе сабой адметную з'яву, таму я быў дастаткова асцярожны, толькі сказаў, што быў бы здзіўлены і расчараваны, калі б ён не паправіўся і не быў поўнасцю гатовы да адкрыцця наступнага опернага сезона, это значыць праз 7 месяцаў з таго дня. Я дадаў, што мае надзеі і спадзяванні былі фактычна яшчэ больш аптымістычнымі. Ллойд сціснуў вусны. Здаецца, гэта і ўсё, што я тады паведаміў, тым не меней я падтрымаў прапанову, каб мой прагноз быў пераправерены рэнтгенерам. Відавочна, прагноз быў бы адным з галоўных фактараў пры вызначэнні сумы, якую належала заплаціць за шкоду, і я не хацеў браць на сябе ўсю адказнасць. «Рэнтгенер? Гэта хто?» — спытаўся Вулф. «Доктар Абрахам Рэнтгенер са шпіталя Гара Сінай», — адказаў Ллойд тоном, якім бы я адказаў на пытанне, хто такі Мікі Мантл. Я пазваніў Рэнтгенеру і дамовіўся аб сустрэчы раніцай наступнага дня. Да, я пазваніў Рэнтгенеру і дамовіўся аб сустрэчы раніцай наступнага дня. Я настаяў на гэтым, з важным выглядам сказаў Руперт Тлуш. Міён меў права атрымаць кампенсацыю. Не калі-небудзь у аддаленым будучым, а там жа і адразу. Яны адмаўляліся плаціць, пакуль не будзе ўзгоднена агульная сума. І калі мы павінны былі вызначыць гэтую суму, я мусіў быць упэўнены на ўсе 100%, што яна будзе дастатковая. Не забывайце, што ў той дзень Міён не мог прапець ніводнай ноты. А спяваць піянісіма ён змог бы не раней, чым праз 2 месяцы, пацвердзіў Ллойд, і я сказаў, што гэта як мінімум. Здаецца, умяшаўся суддзя Арнольд, прагучаў намёк на тое, што мы былі супраць прапановы забяспечыць яшчэ адно прафесійнае заключэнне. Я вымушаны заявіць пратэст. Вы былі супраць, завещаў Груф. «Не!» — раўкнуў Джиффорд Джеймс. «Мы просто...» Все трое ўступілі ў спрэчку, кідаючыся адзін на аднаго са злоснымі выразамі на тварах. Раней мне здавалася, што яны павінны былі прыберагчы ўсю сваю энергію для высвятлення галоўнага пытання, ці падлягае выплаце місіс Міён якая-небудзь сума, і калі так, то якая, але я памыліўся наконт гэтых жэўжыкаў. Галоўным іх клопатам было пазбегнуць нават самай нязначнай рызыкі дасягнуць згоды хоць па якім-небудзь пытанні. Вулф цярпліва дазволіў ім рухацца ў жаданым для іх кірунку, гэта значыць нікуды, а потым запрасіў уступіць у размову яшчэ аднаго госця. «Міс Бослі», — звярнуўся ён да Адэлі, — «вы нічога пакуль не сказалі. На чым баку былі вы?» Адэль Бослі ўвесь час уважліва сачыла за тым, што адбывалася, папіваючы ром Колінс, ужо другую шклянку, і здавалася мне вельмі разумнай. Хоць была сярэдзіна жніўня, яна адна з усіх 6 была па-сапраўднаму загарэлая. Яе адносіны як інфармацыйнага агента з сонцам былі выдатныя. «Я не была ні на чыім баку, містер Вулф», — сказала яна, пакруціўшы галавой.
Мой інтарэс абмяжоўваўся інтарэсамі асацыяцыі Метраполітэн-оперы. Зразумела, мы хацелі урэгуляваць усё без скандалу. Мне не было ніякай думкі на пытанне, што абмяркоўвалася. І ніякай думкі вы не выказалі? Не. Я проста заклікала іх, калі гэта магчыма, паспрабаваць урэгуляваць праблему. Шчыра, нічога не скажаш, выпаліла Клара Джеймс. Было відаць, што яна кпіла. Вы маглі б крыху дапамагчы бацьку, бо гэта ён уладкаваў вас на працу. Ці вы супакоіцеся, Клара? Уладна спыніў яе Джеймс. Але тая не звярнула на яго ўвагі і працягвала. Ці вы ўжо цалкам расплаціліся за гэта? Суддзя Арнольд, здавалася, пакрыўдзіўся. Руперт тлушч захіхікаў. Доктор Ллойд глынуў віскі з вадой. Паколькі я пачынаў ужо ў нейкай ступені па-сяброўску ставіцца да Адэлі, то, вядома, спадзяваўся, што тая шпурне што-небудзь у гэту вытанчаную і бліскучую міс Джеймс, але яна абмежавалася зваротам да яе бацькі. Няўжо ты не можаш справіцца з немаўлём, Джыф? Потым, не чакаючы адказу, звярнулася да Вулфа. Міс Джеймс схільная да фантазій. Тое, на што яна намякала, нідзе не зафіксавана. І нікім. Ва ўсякім разе яно не будзе зафіксавана сёння, згодна кіўнуў Вулф. Ён скрывіў грымасу і сказаў, вяртаючыся да пытанняў, якія дарэчы ці недарэчы, я хацеў спытаць, калі скончылася гутарка? Ну што ж, містер Джеймс і суддзя Арнольд пайшлі першыя, недзе а палове 5:00. Неўзабаве за імі пайшоў доктор Ллойд. Я пабыла яшчэ некалькі хвілін з Міёнам і містерам Гроувам, а потым таксама пайшла. Куды вы пайшлі? У сваю кантору на Брадвеі. Колькі часу вы прабылі ў сваёй канторы? Гэтае пытанне, здаецца, яе здзівіла. Не ведаю. Зрэшты, так, канешне, я пайшла толькі пасля 7 гадзін, мне трэба было тое-сёе зрабіць, апрача таго я надрукавала на машынцы канфідэнцыяльны запіс гутаркі ў Міёна. Вы сустракаліся з Міёнам яшчэ перад яго смерцю? Ці званілі? Сустракалася? Яшчэ больш здзівілася Адэль. Як я магла? Хіба вы не ведаеце, што яго знайшлі мёртвым у 7 гадзін? Значыць, да таго, як я выйшла з канторы. Вы тэлефанировали яму паміж паловай 5:00 і 7:00 гадзінамі? Не. Адэль выглядала збянтэжанай і крыху раззлаванай. Я раптам зразумеў, што Вулф неабдумана пачаў ступаць па тонкім лёдзе, набліжаючыся да забароненай тэмы забойства. Я не ведаю, на што вы намякаеце, дадала Адэль. Я таксама, з запалам заўважыў суддзя Арнольд і працягваў саркастычнай усмешкай, калі толькі гэта не неадольная звычка пытацца ў людзей, дзе тыя былі у той момант, калі адбылося забойства. Чаму тады не кіравацца гэтай звычкай у дачыненні да ўсіх нас? Якраз гэта я і збіраюся зараз зрабіць, спакойна адказаў Вулф. Я хацеў бы даведацца, чаму Міён надумаў скончыць самагубствам, бо ад гэтага залежыць прапанову, якую я павінен выказаць удаве. Наколькі я зразумеў, 2 ці 3 з вас паведамілі, што пад канец гутаркі ён быў ва ўзбуджаным, але не прыгнечаным стане. Я ведаю, што ён скончыў самагубствам. Паліцыю нельга збіць з панталыку ў такіх выпадках. Але чаму? У мяне наконт заявы аб яго стане ёсць сумненні, пачала выказваць сваю думку Адэль. Калі ведаеш, як спявак, асабліва такі вялікі, як Міён, сябе адчувае, калі ён не можа выціснуць сябе хоць адну ноту, калі вымушаны гаварыць прыцішаным голасам ці нават шэптам, гэта жахліва. Ва ўсякім разе яго ўчынкі заўсёды былі неспадзяваныя, уставіў слова Руперт Гроув. Я чуў, як он на рэпетыцыі праспяваў арыю як анёл, а потым расплакаўся, бо яму, бачыце, здалося, што канец быў змазаны. То ён, здавалася, быў на нябёсах, а праз хвіліну ўжо нібы зямлёй прысыпаны. Тым не меней, прабурчаў Вулф, усё тое, што было сказана Міёну, усё роўна кім, на працягу тых 2 гадзін перад самазабойствам, мае непасрэднае дачыненне да гэтага расследавання, мэта якога вызначыць маральную пазіцыю міссіс Міён. Я хачу ведаць, дзе вы, панове, былі ў той дзень адразу пасля заканчэння гутаркі і да 7 гадзін. І што вы рабілі ў гэты час?
Божа, усклікнуў суддзя Арнольд і ўзняў да неба рукі. Ну што ж, сказаў ён, опусціўшы іх. Час позні, як вам уже сказала мисс Бослі, я выйшаў са студыі Мільёна разам са сваім кліентам. Мы пайшлі ў бар Чэрчыль, дзе выпілі, пагутарылі. Крыху пазней да нас далучылася мисс Джеймс. Яна таксама заказала сабе пітво і прасидзела з намі даволі доўга, недзе з паўгадзіны, а потым пайшла. Мы з містером Джеймсом заставаліся разам да пачатку 8:00. Увесь гэты час ніхто з нас не сустракаўся з Мільёнам і нікому гэтага не даручаў. Спадзяюся, гэта інфармацыя вычарпальная. Дякую вам, ветліва сказаў Вулф. Вы, зразумела, пацвярджаеце тое, што было сказана, містер Джеймс? Так, хмура адказаў барытон. Якая ўсё ж такі гэта бязглуздзіца. Яна сапраўды пачынае гучаць менавіта так, пагадзіўся Вулф. Доктор Ллойд, ваша чарга, калі вы не супраць. Той паспеў ужо размякнуць, ён 4 разы падліваў сабе, не шкадуючы нашага лепшага віскі, і не быў супраць. Ну што ж вы, калі ласка, ахвотна адгукнуўся ён. Я абышоў з візітамі 5 пацыентаў, 2, што жылі на 5-й авеню, на поўнач ад цэнтра, аднаго ў раёне 60-х вуліц на ўсходняй частцы Манхэттана і 2 у бальніцы. Я прыйшоў дадому неўзабаве пасля 6 і толькі паспеў апрануцца пасля ванны, як пазваніў Фрэд Уіплер і паведаміў пра Мільёна. Зразумела, я адразу пайшоў туды. Вы не сустракаліся з Мільёнам і не званілі яму? Не. Пасля таго, як скончылася гутарка, я больш не меў з ім ніякіх кантактаў. Можа, мне трэба было гэта зрабіць, але такая думка не прыйшла ў галаву. Я не псіхіятр, хоць і быў яго доктарам. Ён быў імпульсіўны, ці не так? Так, Ллойд сціснуў вусны. Вядома, гэта не медыцынскі тэрмін. Далёка не медыцынскі, пагадзіўся Вулф. Ён перавёў пільны позірк сваіх вачэй на наступнага субяседніка. Містер Гроув, мне не трэба пытацца ў вас, ці званілі вы Мільёну, бо ўжо зафіксавана, што вы яму званілі. Прыблізна 5-й гадзіне. Руперт Лош зноў схіліў на бок галаву. Відаць, гэта была яго любімая поза ў час гутаркі. Пасля 5 гадзін, паправіў ён Вулфа. Дакладней, у 15 минут на 6. Адкуль вы пазванілі? З клуба Гарвард. Нічога сабе, падумаў я. Колькі ж намаганняў трэба было яму прыкласці, каб трапіць у клуб Гарвард. І што вы сказалі? Нічога асаблівага, скрывіў вусны Гроув. Ведаеце, гэта не ваша справа, але паколькі астатнія зрабілі вам такую ласку, то і я буду трымацца іх прыкладу. Раней я забыўся спытаць, ці гатовы ён пацвердзіць згоду пералічыць $1000 за адзін тавар, бо адпаведнаму агенству патрэбны быў дакладны адказ. Мы гаварылі менш 3 мінут. Спярша ён быў супраць, а потым згадзіўся, вось і ўсё. Ці можна было па яго голасе зразумець, што з вамі размаўляе чалавек, які збіраецца скончыць самагубствам? Не, ні ў якім разе. У яго быў сумны настрой, што і зразумела, бо ён не мог спяваць тады і не спадзяваўся аднавіць голас раней, чым праз 2 месяцы. А што вы рабілі пасля таго, як пагаварылі па тэлефоне з Мільёнам? Я застаўся ў клубе. Заказаў вячэру, яшчэ не паспеў скончыць есці, як пачуў навіну пра тое, што Мільён скончыў самагубствам. Так я не пакаштаваў заказанае тады марожанае і каву. Ну што ж, гэта вельмі дрэнна. Калі вы гаварылі з Мільёнам па тэлефоне, ці спрабавалі вы яшчэ раз угаварыць яго не настойваць на іску супраць містера Джеймса? Гроув падняў галаву. Што я спрабаваў? Перапытаў ён. Вы чулі, што я сказаў? Груба адказаў Вулф. Што тут дзіўнага? Зразумела, я атрымаў ад місіс Мільён адпаведную інфармацыю, бо я вяду па яе просьбе расследавання. Спярша вы былі супраць таго, каб Мільён патрабаваў выплату кампенсацыі і спрабавалі адгаварыць яго. Вы гаварылі, што пагалоска, якая разнясецца ў выніку усяго гэтага, наробіць шмат шкоды, і таму не варта гэтага рабіць. Ён жа патрабаваў, каб вы падтрымалі іск і паабяцаў скасаваць заключаны з вамі кантракт у тым выпадку, калі вы адмовіцеся. Ці не так, містер Гроув? Не, не так, бліснуў сваімі чорнымі вачыма Гроув. Зусім не так. Я толькі выказаў яму сваю думку. Калі ж было вырашана заявіць іск, я дзейнічаў адпаведна.
Яго голас зрабіўся на цэлую актаву вышэй, хоць раней мне здавалася, што больш пісклявага голасу ўжо і быць не можа. Я сапраўды дзейнічаў згодна з прынятым рашэннем. Вось як, сказаў Вульф, больш не спрачаючыся. А што вы цяпер думаеце наконт тыску місіс Мільён? Я не думаю, што ён абгрунтаваны. Я не веру, што яна зможа атрымаць пэўную суму. На месцы Джеймса я не заплаціў ёй нават цэнта. Яна вам не падабаецца, ці не так? Кіўнуў галавой Вулф. Калі гаварыць шчыра, дык не. І ніколі не падабалася. А што, я павінен яе любіць? Вядома, не. Асабліва, калі ўлічыць тое, што і вы ёй не падабаецеся. Вулф, адкінуўшыся назад, зручней усеўся ў крэсле. Я мог здагадацца па размяклых вуснах Вулфа, што наступнае пытанне, якое ўзнікне ў ходзе гутаркі, будзе якраз тое, што яго не цікавіла, і зразумеў, чаму, калі заўважыў, што ягоныя вочы спыніліся на Клары Джеймс. Магу ісці ў заклад, калі б ён ведаў, што давядзецца мець справу з такімі кліентамі, то ніколі б не згадзіўся на гэту работу. Міс Джеймс, вы чулі, што тут гаварылася? Спытаў ён бурчліва. Мне было цікава. З крыўдаю голасе загаварыла тая, нібыта скардзячыся. Вы і далей не будзеце звяртаць ніякой увагі на мяне? Я таксама тут прысутнічаю. Ці не так? Так. Я не забыўся пра вас. З тону яго голасу адчувалася, што яму хацелася адваротнага. Пасля таго, як вы сустрэліся з бацькамі суддзёй Арнольдам у бары за пітвом, з якой мэты яны накіравалі вас на сустрэчу з Мільёнам да яго ў студыю? Арнольд і Джеймс адразу ж выказалі пратэст, зрабіўшы гэта гучна і адначасова. Вулф, не звяртаючы на іх увагі, чакаў адказу ад Клары, голас якой патануў у крыках яе спадарожнікаў. Не мае ніякага дачынення, пачуўся толькі канец яе адказу. Я сама туды пайшла. Гэта была ваша ўласная ідэя? Цалкам. Часам так здараецца зусім незалежна ад нас. Дзеля чаго вы туды пайшлі? Ты не абавязана адказваць на гэтае пытанне, моя дарагая, звярнуўся да яе Арнольд. Клара не звярнула на яго ўвагі. Яны паведамілі мне аб тым, што адбылося ў час гутаркі, і я ледь не звар'яцела. На маю думку, гэта быў сапраўдны грабеж, але я не збіралася менавіта гэта казаць Альберту. Мне здавалася, што я здолею адгаварыць яго. І вы пайшлі, каб угаварыць яго адмовіцца дзеля мінулага. Ах, як удала вы умееце выбіраць словы, усклікнула Клара з задаволеным выглядам. Уявіце дзяўчыну маіх гадоў, у якой ужо ёсць мінулае. Я рады, што вам спадабалася моя манера выказвацца, міс Джеймс. Было відаць, што ўнутры Вулфа ўсё кіпіць. Як бы там ні было, вы пайшлі. На месцы былі ў 15 мінут на 7. Так, нешта каля гэтага. Вы бачыліся з Мільёнам? Не, чаму не? І яго там не было ўрэшце.